Пам-пам-пам. Відзік. Слухай, мы неяк з табой ужо пачыналі гаварыць пра сёгу, но ты скажы, на якой ты стадыі зараз на ніякай прыкладна Прыняць, прыняцця? думкі, што я калісьці яе пагляджу. Ну добра. Пагляджу гэты серыял. Карацей, я яго дагледзеў, апошняя серыя выйшла на гэтым тыдні, Мгм. 10 серый і будзе ўсяго толькі адзін сезон. Для мяне гэта стала крыху такой неспадзяванкай, нечаканасцю. Я думаў, што гэта ўсё толькі пачатак, што вось зараз Мгм. ужо зараз пачнецца. Ну, Мгм. это ж тыпу, як-то прэлюдзія да ўсяго, што далей будзе адбывацца. Вось гэтыя ўсе бойкі, вайна, ну, асады тых замкаў, осака, вось это ўсё, не? Не? Не. Што? Серыял скончыўся, 10 сезонаў. Калі вось Ці так. 10 серый, у сэнсе. Ой, 10 серый, так, прабачце, Мгм. і ўсяго адзін сезон. Я ўжо падумаў, можа, я нешта не тое пачуў. Ну. Калі я даведаўся, што працягу не будзе, ну, таму што, пэўна, арыгінал ён якраз такі таксама арыгінал, я маю на ўвазе кніжку, а не серыял. Ён, пэўна, Мгм. я яе не чытаў, але яна, пэўна, таксама ж прыкладна вось усё, што тут там апісана, яно тут і паказана. Дык, большасць, дарэчы, тых, хто гаворыць, што кніга лепш за серыял, таксама кнігу не чыталі, так што нармальна. Ну, добра, ну, добра. Вось, і Мгм. я крыху быў расчараваны, таму што неяк не хацелася, каб гэта ўсё сканчалася. Падаецца, што там вось самае цікавае павінна далей пайсці. Ну, не самае цікавае, а тыпу мяне крыху проста, ну, далі карацей суп, але вось А другога, другога не далі. Ага. ну, дзе моя А кампот? Усё. каўбаса з пюрэшкай. Ну. Вось крыху шкада. Па выніку, што б такое сказаць, каб не заспойлерыць, магчыма, ніякіх спойлераў не сказаць. Гэта даволі павольны серыял. Ён зроблены прыгожа, ён зроблены з любоўю да сеттынга і да ўсяго, што ў ім адбываецца. Ты яго глядзіш, ты верыш і ў актораў, якія граюць тут. Ты верыш і ў дэкарацыі, верыш у тое, ва што яны апранутыя. Зроблена ўсё, як я яшчэ раз паўтаруся, з нейкай любоўю і вельмі вельмі прыгожа. Мгм. Павольна, не трэба чакаць шмат экшана ад гэтага. Гэта нешта аддалена можна назваць і параўнаць з гульнёй тронаў, Мгм. але са сваёй спецыфікай вось гэтай японскай павольнай філасофіі. Яшчэ Такі раз гэта скажу. медытатыўны серыял Ну так, атрымліваецца. ён экшн тут ёсць, але тут добра зроблены размовы і слухаць іх даволі прыемна. Вось, што б яшчэ зазначыць, апроч таго, што працягу не будзе, пэўна, ён тут і не патрэбен. Тут усё ж такі вельмі добра прадэманстравалі нейкую такую, пэўна, любоўную лінію, калі так Мгм. можна сказаць. І тое, як малымі сродкамі а, і малымі людзьмі можна дабівацца нейкай перавагі, перамогі, калі падаецца, што ты ў пастцы і з гэтай пасткі няма ніякага выхаду. Калі, ну, і гэта добра, што няма працягу, таму што шмат якія серыялы, калі яны пачынаюць развіваць сваю гісторыю далей, калі яны не закладваюць ад самага пачатку, што мы вось на гэтым скончым, Мгм. Мгм. калі ім там дазваляюць здымаць працяг, то яны, Асабліва, калі ў арыгінале ці ў першай крыніцы гэтага ну працяга не так. было, ну, як бы. Ну так, Мгм. то яны паскудзяцца і толькі, як бы это сказаць, уражанне яно становіцца горш ад усяго серыяла ў цэлым. Мгм. Вось, таму гэта нават плюс. Можна за 10 серый паглядзець цалкам, ну, амаль што цалкам, пэўна, завершаную гісторыю, у якой усё ж такі асталіся. У мяне асталіся да якой пытанні, на якія я не атрымаў адказы, але гэта пэўна зроблена таксама, як і ў кніжцы. Трэба Так, я можаце пачытаць. адыду літаральна на хвілю, мне там Аля нешта бесіцца, пачакай, зараз Добра. інтэрнэт абрубіць.
23. Прачнулася і давай хату бурыць. Ну, што прабачце. Вось, карацей, апошняе, што скажу, гэта, пэўна, і перавага серыяла, што ўсяго за 10 серый можна атрымаць закончаную гісторыю, Мгм. якая не будзе вас там мутузіць, і вы будзеце знаходзіцца ў сумневах і будзеце чакаць другі сезон, які выйдзе там праз год, 2, 3. А тут вось атрымалі такую добрую канцэнтраваную гісторыю, прыгожую. Таму усім вельмі раю паглядзець гэты серыял. Ён таго варты, у яго вельмі добрыя адзнакі, 8,9 балаў на IMDb. Гэта так, ну, не слаба. Адно з найлепшага, што не якая-небудзь фантастыка, якую зараз папулярна здымаць, а штосьці такое больш гістарычнае, прытым у такім самурайскім сеттынгу гэта не часта такое сустрэнеш. Мне нават пачаў падабацца гэты самурайскі сеттинг, я табе так скажу. Я да Вось, яго адношуся. вось! Это вось пра гэта я табе гаварыў, што і мы з табой заўсёды сходзіліся ў гэтай думцы, што гэта, ну, не самы цікавы сеттынг у прынцыпе ў гэтай Мгм. усходняй Азіі. Вось ты паглядзеў серыял, табе спадабалася. Я ў гэта Sekiro гэта гуляў, ужо другі раз ужо яго праходжу, таму што, ну, вось нешта ёсць у гэтым. Вось там там і пафас можа быць ёсць, але нейкі іншы, нейкі нібыта чалавечы. Ну, неяк усё нармальна, карацей, можна глядзець. Вось, і вельмі добра грае Анна Саваі, якая грае галоўную гераіню, калі так можна сказаць, гэтага серыяла. Гэта якая яго вучыла японскай мове. Так, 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 Гэта так? якая перакладчыца, Мгм. тлумач,